Окей. Калядный верш, які называецца «Шчодры вечар». Маленькая преамбула, хто з вас 24-го, альбо 31-го, альбо 6-го ці 7-го спрабаваў пераехаць мяжу, прайсці мытню. Уяўляйце сабе памежнікаў і мытнікаў, якія не святкуюць, калі ўсе святкуюць. Больш злых людзей не бывае, але нават з імі здараюцца калядныя цуды. Шчодры вечар. Вечар на мытні. Католікі п'юць заварку. На украінскай, вядома, сідаюць їсты. На беларускай, магчыма, кульнулі чарку. Добры ім бульбашам, яны атэісты. Снег на заставах такі ж, як у Вільні і Рызе. Зорнае неба гоніць думкі аб хлебе. У еўразвязе эканамічны крызіс. Эканомяць святло, і зоркі відаць лепей. Трое бадзягаў, 2 з візамі, 3 без візы. Твары такія, што можна крычаць горка. Кажуць, па Еўраньюз выступалі ганцы з Пізы, быццам на ўсход ад Шэнгену гарыць зорка. Пенсіянер Volkswagen, нібы вярблюд аднагорбы. Фотаробат кіроўцы вядомы мясцовым уладам. На рухомую стужку складаюць свае торбы. На маніторы ў мытніцы золата, смірна, ладан. Першы з пакетам прэзентаў. На пакеце багоўка. Ясна, што з беластоцкага супермаркету. Пагаварым з пан Бальтазарскі Караль. Дзе ваша страхоўка? Мэта паездкі. Пішыце. Зорны турызм. Вы Мельхіорас Валхваускас. Пачаму без візы? Па ксераксе? Групавой? 2-3гадовая даўніны? Хто падпісаў дазвол? Генерал-лейтенант Анубіс? Так, харэву дурняцца. Ну вы і звездуны. Раптам. Здароў, Каспяровіч! Зямляк спадваложана. На каляды дадому, у нашым стылі. Тут здараецца цуд, хоць і не паложана. Усіх траіх, нават лабуса, прапусцілі. Рождество ў Беларусі. Будуць прыгоды на сракулам. Падарунак для мага, валхва, караля, звездуна. Недзе пад ракавым, вернікам і абыякавым. Нібы зорка з ялінкі. Свеціць яна.